На паліцах сямейнай майстэрні Віктара і Тамары Тромзы суседнічаюць традыцыйныя чорнаглянцавыя вырабы і аўтарская кераміка. Ад чорнага колеру посуду павявае таямніцай. Сам жа працэс яго стварэння падобны на магію. На гачарным коле з кавалка чырвонай гліны на вачах вымалёўваецца збаны, вазы, глякі. Галоўныя інструменты керамістаў – рукі, гліна і печ. Спачатку ствараюць форму, потым выраб сушаць. Спецыяльным каменем паліруюць. Ім жа на паверхні выпісваюць узоры. Ператварае гліну и керамику опал. Но из этой технологии мы пытаемся создать какие-то современные изделия интерьера и опять же основываемся на каких-то традиционных формах. Поэтому у нас как бы в комплексе все происходит. Мы не возрождаем, мы ее поддерживаем, именно технологию, чтобы действительно показать людям, что она актуальна, она прекрасно вписывается и в современные интерьеры, и достаточно практично в каждодневном использовании. Спачатку керамікай захапілася Тамара. Віктар дапамагаў дзяўчыне па вучобе, уручную рабіў неабходныя прылады і нават сабраў са старых запчастак ганчарнае кола. Кто лучше протестирует, чем не сам человек, который его создал. Поэтому, постоянно тестируя круг, что-то совершенствуя в нем, потихоньку затягивала, и вот вылилось уже в постоянную такую работу. Вытворчасць наладжана быццам на маленькай мануфактуры. У руках Віктара набываюць форму прадметы маштабныя. На ім ляжыць апал у дрывяной печы. Справа Тамары – лепка і дробная пластыка, прадметы інтэр'еру, упрыгожанні, сувеніры. Аўтарская кераміка – цэлая прастора для палёту фантазіі. Апальваецца яна ў электрычнай печы. Заготовки делаются на гончарном круге, они тоже шароподобные, видите, да, красивые. На форме шара глаз отдыхает. Это тоже очень хорошо для ароматерапии. Но режется, узоры вырезаются все вручную, и, как видите, они все разные, потому что это, здесь нету каких-то определенных эскизов, это всегда интуитивно. Это какие-то такие космические мотивы, или цветочные, природные в любом случае. За основу бяруць простыя і выразныя традыцыйныя беларускія формы – шар, цыліндр, конус. Яны зручныя і эрганамічныя, пазбаўлены вычварнасці і яркага роспісу. Вот это интересное приспособление, называется рынька. Здесь можно делать железную ручку или просто побольше. Вот, она ставилась на угли, и на ней готовилась еда. Пара рамеснікаў ужо пачала рыхтавацца да тысячагоддзя Брэста. Робяць вырабы з гарадской сімволікай. У адрозненні ад масавай кітайскай серыі у кожным з іх адчуваецца каларыт і часцінка душы таленавітых майстраў. Такія унікальныя рэчы абавязкова спадабаюцца турыстам і пакінуць аб горадзе толькі лепшыя ўспаміны. Дзена Мішчук, Сергей Мацвейчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».